На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і гістарычных фактаў. Вітаю вас сёння 16 красавіка. Спынімся на найбольш цікавых падзеях гэтай каляндарнай даты. На унікальнае шоу фокуснікаў, мінчан і гасцей беларускай сталіцы запрашае мінскі клуб фокуснікаў, які аб'ядноўвае лепшых ілюзіяністаў краіны. Акрамя ўласнага канцэрта у гледачоў будзе магчымасць асабіста пазнаёміцца з мікрамагамі-фокуснікамі, якія працуюць з дробным рэквізітам. На працягу паўгадзіны яшчэ да прадстаўлення ў фае Палаца культуры мінскага трактарнага завода фокуснікі-маніпулятары пакажуць неверагодныя маніпуляцыі на адлегласці выцягнутай рукі ад гледачоў. Прыходзьце сёння ў дзень усёй сям'ёй на прадстаўленне і пераканайцеся, цуды існуюць на самой справе. «Нямко» – так называецца аповесць Алеся Адамовича, паводле якой у Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы рэжысёрам Александрам Гарцуевым пастаўлены спектакль «Немой». Драма ў адной дзеі распавядае пра час, які падзяліў людзей на ваенныя лагеры, час вайны. Нашы і немцы, паміж імі не проста лінія фронту, паміж імі немагчымасць паразумення, паміж імі стрэлы, выбухі, полымя, спаленых вёсак, паміж імі смерць, але кволыя парасткі кахання прабіваюцца нават праз гэтую забрукаваную нянавісцю глебу. Беларуская дзяўчына Паліна і нямецкі салдат Франц сустракаюцца ў неспрыяльных для іх абставінах і пры гэтым не губляюць тую божую іскру, якая дазволіла ім злучыць лёсы. Паглыбіцца ў шчымлівую гісторыю можна сёння ўвечары ў Купалаўскі. У Мінску працягваецца 5-я міжнародная выстава конкурсу сучаснага мастацтва «Беларускі тыдзень мастацтваў», якая сабрала арт-аб'екты з больш чым 20 краін свету пад актуальнай тэмай мастацтва ў эпоху перамен. Важным яе аспектам з'яўляецца ўдзел у экспертным савеце кіраўнікоў секцый буйнейшых у Расіі грамадскіх аб'яднанняў Саюза мастакоў, Творчага саюза мастакоў Расіі, Маскоўскага саюза мастакоў, рэгіянальных аб'яднанняў. Сярод удзельнікаў выставы конкурса будуць вызначаны асобы, якія атрымаюць магчымасць уступіць у гэтае творчае аб'яднанне. У рамках беларускага тыдня мастацтваў праводзяцца майстар-класы знакамітых мастакоў, творчыя вечарыны, прэс-канферэнцыі і арт-форум. Фінал мерапрыемства 21 красавіка. На чарзе цікавыя пазнавальна-забаўляльныя навіны з замежжа. Каталіцкі вялікдзень у нямецкай камуне Хархаузен заўсёды адзначаюць незвычайна. Замест традыцыйнага паядання шакаладных трусаў і пошука велікодных яек, гэтыя самыя яйкі тут кідаюць. Штогод у горадзе адбываецца чэмпіянат па кіданні яек. Аднойчы жыхары камуны вырашылі, што есці шакаладных трусоў або гуляць у «знайдзі больш за ўсіх велікодных яек» нікому не цікава. І вось ужо больш за 30 гадоў запар каля 200 удзельнікаў правяраюць свае здольнасці па кіданні. Падзяляюцца ўсе па ўзроставых катэгорыях. Галоўная умова для таго, каб вынік быў залічаны, яйка не павінна разбіцца. Наша спаборніцтва па кіданні велікодных яек праходзіць пры любым надвор'і. Вецер у спіну – гэта нават аптымальныя ўмовы для рэкорднага кітка. Пераможцы ў кожнай катэгорыі атрымліваюць прызы, а птушкі – святочны пачастунак. Дарэчы, рэкорд, які дзейнічае зараз і пакуль нікім не пабіты, складае 78 метраў. Ёсць такая прафесія людзей пужаць. Гэтым ужо шмат стагоддзяў займаецца сямейства АУ. Ад дзядулі да прапрадзядулі. Такая ў іх доля і кваліфікацыя. Толькі вось дабрадушнаму ўнуку дзядзечку АУ ніяк не даюцца азы пужальнай навукі. І з гэтым трэба нешта рабіць. Цудоўны спектакль «Дзядзечка АУ» у пастаноўцы рэжысёра і аўтара п'есы Святланы Залескай-Бень сёння ў дзень прапануе маленькім гледачам беларускі дзяржаўны тэатр лялек. У спектаклі ўзаемадзеянню лялькі і акцёра дапамагае чорны кабінет, самы чароўны прыём тэатра лялек. Артысты схаваны пад покрывам казачнай ночы. Толькі вузкі прамень святла трапляе на лялек і ператварае магічную рэальнасць свету ў бачнае чарадзейства. У аддзеле замежнай літаратуры Мінскай абласной бібліятэкі імя Пушкіна працуе клуб кітайскай культуры «Цанзэ». Яго мэты – культурная інтэграцыя кітайцаў і беларусаў, знаёмства з нацыянальнымі асаблівасцямі, моўная практыка. Назва клуба не выпадковая. Цанзэ – легендарны персанаж, стваральнік кітайскай іерагліфікі.
Китайскія знакі не проста ўтвараюць словы, але і падкрэсліваюць іх філасофскі падтэкст, выказваюць адносіны чалавека да навакольнага свету. Клуб збіраецца раз на тыдзень, сярод яго удзельнікаў выкладчыкі кітайскай мовы, студэнты сталічных ВНУ з Китая, беларускія студэнты, прыхільнікі ўсходняй культуры, кітаісты, аматары. У сённяшняй праграме конкурсы, загадкі, гульні, сустрэчы з цікавымі людзьмі, дыскусія і абмен моўным вопытам. Мерапрыемства бясплатнае, для яго наведвання неабходна толькі аформіць білет чытача. Якімі яшчэ цікавымі культурнымі падзеямі жыве сталіца, даведаемся з сюжэта нашых калег. Ад класіцызму да барока, як ад романтызму да імпрэсіянізму, рукой падаць. Музычную тэарэму ў малой зале імя Рыгора Шырмы Белдзяржфілармоніі даказалі піяністка, лаўрэатка міжнародных конкурсаў Тацяна Лясун і брытанскі віяланчэліст Нікалас Джонс. Камерны музыкант аддае перавагу творчасці Луіджі Бакерыні, Клода Дебюсі і Іагана Баха, над запісам віяланчэльных сюіт якога Нікалас зараз працуе. А вось музыка суайчынніка Франка Брыджа займае асобнае месца ў мінскай праграме. Мы пачынаем з цудоўнай санаты Фрэнка Брыджа, англійскага кампазітара, які быў папулярны ў 50-х гадах мінулага стагоддзя. Пасля Другой сусветнай вайны ён вярнуўся іграць у царкву. Таксама Фрэнк бачыў першую сусветную, таму ў яго музыцы столькі суму. Дуэт фартэпіяна і віяланчэлі справа дастаткова звыклая для класічнай сцэны, а вось калі віяланчэль з віяланчэллю іграюць удваіх сола, гэта заўсёды выклікае ажыятаж сярод меламанаў. Брытанскаму музыканту парай стала Елізавета Лясун. Работа з маладымі талентамі ўваходзіць у асноўную дзейнасць Нікаласа. Зараз ён узначальвае аддзяленне струнных інструментаў у музычнай школе Манчэстера і выкладае ў кансерваторыі Паўночнага каралеўскага каледжа музыкі. Сама музыка з'яўляецца для мяне натхненнем. Я чытаю яе як кнігі кампазітараў з розных краін, то бок кнігі з Францыі, Германіі, Расіі, са Злучаных Штатаў і, вядома, з Англіі. Таксама я люблю прыроду, шпацыр і горы. На міжнародных фестывалях можна пачуць Нікаласа Джонса ў складзе трыа з чэшскім скрыпачом і нарвежскім піяністам. Спадзяемся, другі раз Джонс завітае да нас са сваім калектывам. Гродзенскі дзяржаўны гісторыка-археалагічны музей запрашае на выставу літоўскага мастака Раманаса Барысаваса «Паэзія руін». Арганізаваная яна пры падтрымцы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь і Генеральнага консульства Літоўскай Рэспублікі ў Гродні. У авальнай зале новага замка прадстаўлена каля 30 работ мастака, выкананых у тэхніцы акварэлі. Асноўнай тэмай творчасці Раманаса Барысаваса з'яўляецца выява знікаючай архітэктурнай спадчыны ўсходняй Прусіі, Літвы, Вялікага княства Літоўскага. На яго акварэлях адлюстраваны захаваныя фрагменты ад некалі велічных замкаў, маёнткаў, храмаў. Сярод разнастайнасці помнікаў асаблівую цікавасцю уяўляюць фрагменты замкавай архітэктуры Беларусі. Выстава пройдзе да 28 красавіка. Гукі музыкі Райманда Паўса выставу пад такой паэтычнай назвай у Віцебскім мастацкім музеі прадстаўляюць юрмальскія фотамастакі студыі «Аспазія». Юрмала – горад натхнення і зняснення ідэй і жаданняў знакамітага кампазітара. Тут у канцэртнай зале дзінтары дзесяцігоддзямі слухаюць яго мелодыю ў выкананні сусветна знакамітых артыстаў. У мінулым годзе студыя «Аспазія» рэалізавала праект, прысвечаны юбілею маэстра Паўса. У сваіх работах удзельнікі паспрабавалі захаваць эмоцыі і імгненні, навеяныя яго музыкай. Сярод удзельнікаў выставы 18 аўтараў. Кожны паказаў свой погляд, фантазію, магчымасць і вялікае жаданне ўдзельнічаць у праекце, якія здзейснены пры дапамозе Юрмальскай гарадской думы. Выстава працуе да 30 красавіка. На чарзе музычныя навіны. Ісландская спявачка Бьорк прадставіла кліп «Нотгет», які яна стварыла пры дапамозе VR-тэхналогіі. Для здымак Бьорк і яе каманда выкарыстоўвалі акуляры дапоўненай рэальнасці. У відэа яна з'яўляецца ў вобразе феі, на якую палюе велізарная медуза. Работу над камп'ютарнай графікай спявачка даверыла дуэту мастаку Ніку Торнтону Джонсу і дызайнеру Ворену Дюпрэ. Джек Уайт выпусціў баявы кліч, ну або першую за 3 гады песню. Фірмовы уайтаўскі стыль вытрыманы бездакорна. З аднаго боку галавакружныя гітарныя рыфы, з іншага выразны барабанны грув. Вакал Джека ажыўляюць выкарыстаныя племянныя спевы. Песня ўжо стала саундтрэкам да промо-фільма пра бейсбалістаў «Крык вайны».
Фрэнк Оушен апублікаваў новы трэк «Бікін» пры ўдзеле Джэй-Зі і Тайлера. Оушен з кампаніяй пад акустычную гітару і тонкія біты разважаюць пра дзейнасць тытулаваных асоб. Цікава, што падобныя думкі прыходзяць да музыкантаў падчас язды на веласіпедзе. Нагадаем, што апошні хіп-хоп альбом «Блонд» Фрэнк Оушен выпусціў у жніўні мінулага года. Звернем вашу увагу на значнае мерапрыемства, якое адбудзецца на пачатку чэрвеня. Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаіла Фінберга адкрые нацыянальны фестываль беларускай паэзіі і песні «Маладзечнасць-2017» новай канцэртнай праграмай у гонар 135-годдзя народных паэтаў Беларусі Янкі Купалы і Якуба Коласа. У праграме бяруць удзел 10 салістаў, якія выканаюць 38 твораў. Творчая брыгада «Калейдаскопа» таксама рыхтуецца да мерапрыемства. У фестывальныя дні ў эфір мы будзем выходзіць маладзечна, так што пра ўсе святочныя падзеі, якія будуць адбывацца ў горадзе гэтымі днямі, вы даведаецеся першымі. Сёння юбілей адзначае мастак, чалавек года ў Беларусі, заслужаны дзеяч мастацтва ўкраіны Владзімір Савіч. Літаральна днямі у спіс прызнанняў і ўзнагарод мастака трапіў ордэн Францыска Скарыны. У эфіры «Калейдаскопа» інтэрв'ю юбіляра. Прывітанне, Владзімір Пятровіч. Тэлеканал «Беларусь-3» віншуе вас з юбілеем. Вы у творчасці амаль паўстагоддзя. Як змяніўся за гэты час мастак Владзімір Савіч? Я па адукацыі мастак-графік. І раней моя творчасць была і літаграфія, афорт, лінарыт. Праходзіць час, я адчуваю, што ў сваіх гэтых тэхніках я вельмі моцна залежу ад майстра-друкара. Я падумаў і перайшоў на гуаш і акварель. Але справа яшчэ ў тым, што я прачытаў многа філасофскіх разважанняў менавіта пра колер. І колер – это душа. Менавіта праз колер выказацца лягчэй. А ўвогуле, як вы прыйшлі да мастацтва? Мяне пачала вучыць маляваць моя мама. Яна была швачкай. І калі яна раскроила матэрыял, то рысачкамі вот так вот, разумееце? Ты таксама спачатку рысачкамі малюй. Калі ўбачыш, што падобна на нешта, значыць, тады спалучае этой рысачкі. Цікава. Потым тата мой прыехаў і кажа: слухай, вот там у Мінску школа адкрылась. Можа, і ты паедзеш. А ў нас у сям'і закладывалась так, што калі бацькі сказалі «трэба», это не абмяркоўвалась. Не так даўно спіс вашых узнагарод папоўніў ордэн Францыска Скарыны. З якімі думкамі прымалі яго? Заслужыў гэта ты ці не заслужыў? А чым ты мог гэта заслужыць? Што зрабіў ты ў жыцці? Безумоўна, самая вялікая ўзнагарода для мастака – это выдатны, цікавы твор. Но я перакананы, што самая вялікая моя ўзнагарода – это званне прафесара. Звернемся да вашых вучняў. З якімі думкамі яны прыходзяць сёння ў мастацтва? Я іх увесь час вучу і увесь час ім выказваю. Вучыцесь разважаць мовай сваёй зямлі. Вы павінны ведаць і гісторыю сваёй зямлі, і этнаграфію, фальклор, літаратуру, музыку. Быць як мага больш адукаванымі людзьмі. Вот тады вы атрымаецесь і нешта зможаце зрабіць і ў выяўленчым мастацтве. Вось амаль праз паўстагоддзя творчай дзейнасці. Вы пытаецеся ў сябе, што ёсць мастацтва? Увесь час у нас у мастакоў стаіць это пытанне. Лейтматывам маёй творчасці праходзіць выказаць самого сябе і пастарацца тады, калі выказваеш шчыра. А тым больш яшчэ, калі знаходзіш ноту сваёй зямлі, і это адчуваюць гледачы, это самае вялікае. Дзякую вам за сустрэчу, яшчэ раз вас з юбілеем і ганаровай узнагародай. На сёння гэта ўсё. Глядзіце «Калейдаскоп» навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы.